Добрый день, поважаныя слухачы. Мяне зовут Надзея Ясмінская, і сёння я прачытаю вам урывак сказкі «Белая ружа і чорны рыцар». Жыў быў на свеце чалавек, звычайны селянін, не бедны і не багаты, не дурны, але і не надта разумны. Жыццё яго таксама было самым звычайным. Днём ён працаваў у полі і даглядаў скаціну, а ўначы глыбока спаў. Але аднойчы з ім здарылася нешта незвычайнае. Позна ўвечары селянін выйшаў з хаты і ўбачыў у сваім гародзе белы зіхатлівы шар, быццам поўня раптам звалілася з нябёсаў на зямлю. Мужычок перапалохаўся, кінуўся ў хату і замкнуў дзверы на ўсе засаўкі. Ён падумаў, што гэта нейкі прывід з густога лесу. Усю ноч селянін дрыжаў пад коўдрай ад страху і выйшаў з хаты толькі позняй раніцай. І ўбачыў, што паміж капустай і морквай расце белая ружа неверагоднай прыгажосці, вышынёй з чалавека, з такім вялікім бутонам, што яго нельга было абхапіць і дзвюмя рукамі. Хоць селянін быў не самым разумным чалавекам, але кемлівасці яму хапала. Ён адразу зразумеў, што гэтая цудоўная кветка яго шанец. Сёння якраз свята ў каралеўскай сям'і. Зрэзаўшы ружу, ён накіраваўся наўпрост да палаца і папрасіў перадаць гэты падарунак каралю і каралеве. На кветку сабраўся паглядзець увесь двор. Нават заморскія госці прызналі, што ніколі не бачылі такога цуду. Кароль быў вельмі задаволены і ўзнагародзіў селяніна так, што тот цяпер мог жыць прыпяваючы. А калі шчаслівы мужычок прыйшоў дадому, яго чакала яшчэ адна радасная навіна. Яго жонка, якая была на часах, нарадзіла дачку. Дзяўчынку вырашылі назваць «Белая ружа» у гонар кветкі, якая прынесла ім багацце. Прайшло 16 гадоў. Селянін да таго часу стаў багатым памешчыкам, а яго дачка першай прыгажуняй. Яна мела бялюткія валасы, ад якіх выпраменьвала ледзь прыкметнае ззянне. Бацькам часцяком прыходзіла ў галаву думка, што паміж іх дачкой і цудоўнай кветкай, знойдзенай у гародзе, была нейкая таемная сувязь. Ціха мірна яны жылі, дапамагалі бедным людзям і спадзяваліся, што нягоды абыдуць іх бокам. Але праз столькі гадоў мінулае адгукнулася рэха. Неяк сярод ночы у дзверы маёнтка пагрукалі. Гаспадар, былы селянін, сам адчыніў дзверы і ўбачыў на парозе высокага рыцара ў чорных даспехах. Ён трымаў за аброць варанога каня, які быў ледзь заўважны ў цемры. Незнаёмец выклікаў такі страх, што памешчыку ў галаву не прыйшло спытаць, як той адамкнуў браму і што ён наогул робіць такі час. «Ты той чалавек, які шмат гадоў таму падарыў чароўную ружу каралю?» – глуха спытаў чорны рыцар. У памешчыка аж ногі падкасіліся. Зніякавеў ён ад гэтага пытання. «Не памятаю, спадару», – прамармытаў ён. «А ў тваіх суседзяў лепшая памяць. Ці маён такі землі ты сваім гарбом зарабіў? Цяпер прыгадваю. І сапраўды ў мяне на гародзе калісьці вырасла вялікая ружа. Я вырашыў, што не для майго двара такі гонар, а для каралеўскага саду». «Хто табе даў права распараджацца тым, што табе не належыць?» – грозна спытаў рыцар. «Той, хто знойдзе чужы кашалёк і забярэ яго сабе, такі ж злодзей. А ружа была даражэйшая за ўсё золата гэтых земляў». Памешчык пачаў апраўдвацца, маўляў, не ведаў ён і ведаць не мог. Але чалавек у чорных даспехах быў непахісны. Не захацеў ён узяць наўзамен ні грошай, ні нават цэлы маёнтак. «Вось што», – нарэшце сказаў рыцар, дастаючы з-пад плашча пажоўклых фруктак. «Дам я табе шанец. Тут дагавор. Ты павінен вярнуць мне белую ружу, напоўненую месяцавым святлом, за 7 дзён. Калі знойдзеш, прынясе яе ў змрочны замак. А калі не знойдзеш, дрэнна табе будзе. Памяні маё слова». Памешчык узяў скрутак, у сярэдзіне якога ляжала вароніна пяро. Дрыжачымі рукамі ён так-сяк надрапаў ім сваё імя, а чорны рыцар ускочыў на каня і знік у цемры. Бацька белай ружы вярнуўся дадому сам не свой ад роспачы і толькі паўтараў: «Дзе мне цяпер узяць гэтую кветку?» Маці адразу загадала дачцэ зноў класціся спаць. Але тая, як і ўсе дзяўчаты, не збіралася заставацца ў баку. Яна падслухала размову бацькоў, а потым ціхенька прабралася ў іх спачыванне
достала скрутак чорнага рыцара і уважліва прачытала, што там напісана. Сапраўды, як бацьку вярнуць ружу, разважала яна. Цудоўная кветка засохла, пра другую такую ніхто не чуў. І гэта было так даўно. Ад той гісторыі засталося толькі маё імя. Тут у дзяўчыны з'явілася ідэя. Імя. Яе клічуць белая ружа, і яе валасы выпраменьваюць святло месяца. Калі яна прыйдзе ў змрочны замак, дамова будзе выкананая, бо ў дагаворы не напісана, што белая ружа – гэта кветка. Бацька вызваліцца ад абяцання, а там няхай будзе, што будзе. А што адбылося далей, вы можаце знаць гэтага казачнага зборніка «7 ружаў».